Хвала Єсусу Христу! Поважані сестри і брати, сердечно вітаю вас на нашій духовній зустрічі. І сьогодні в цій духовній зустрічі порозважаємо про наших хворих, бо 11 лютого менавіта маємо Всесвітній день хворих, свято Найсвятейшої Панни Марії з Люрд, Франція. 11 лютого 1858 года в Франції Найсвятейшая Панна Марія об'явилася Бернардеці. Сьогодні ми вшановуємо цей день, менавіта 11 лютого. Богородиця про святую Бернардету каже нам, що в світі є любов, яка мощніша за смерть, за наші гріхи і слабості. І, справді, це любов Божия і Його милосердність. І Марія, Найсвятейшая Дева, закликає весь світ, хто тільки в Бога вірує, до молитви і покаяння. В гроті в часі об'явлення з'явилося джерело, вода, якої бруїть чистою водою, якою люди з усього світу, пілігрими, привозять домов. І це вельми важливо. Люди з'їжджаються в Люрд так само і хворі, і здорові. Пілігрими чудовні оздоровлені в Люрд, апробовані медициною. Так. Відбуваються простогоді, як бачимо, і до наших днів. Не просто болела головка і вже не болить. Ні, а справді чуди. У пам'ять про ті події гучить відомий усім нам спів, коли ми співаємо «Аве, Аве, Аве Марія». І ось вельми важна дата, бо в 1992 році святий Папа Ян Павел II урочисто установив це свято як Всесвітній день хворих. І до сьогоднішнього дня, бачимо, ось це розповсюджено. І Отець Святий Ян Павел II, він не тільки акцентувати ось вспомин нам про наших хворих, родичів по сусідству чи в шпиталі, але акцент цього урочистого дня напомин всім нам, щоб люди на протягу всього года молилися і допомагали хворим поєднатися з Богом про святі сакраменти, сакраменти хворих. І цей сакрамент уділяється після святої сповіді комунії. Коли святар прибуває додому чи до шпиталю, молиться і вділяє менавіта помазання хворих, цей сакрамент. І це вельми важне таїнство, бо воно вибілює душу чоловічою перед порогом смерті. Це відпуст. Це на сповіді нам пробачені гріхи, але за їх ми не відпокутували. Тому перед чоловіком, який наближається до смерті, порога вічності, покути відбуде в чистці. В сенсі очищення, з нагороду за зроблені гріхи, як не поспів перепросити сусідів і родних, і в якимсь сенсі, да, Бога перепрошаємо, але маємо ось такі заначки. І тому сакрамент помазання хворих вибілює душу, очищає, визволяє душу, справді, від цих всіх обов'язків перепрошення. Або вчишся відпокутувати. Єсус попереджує, за кожне пустое слово будеш судимий.
И мы хотим сказать, что мы такие чистые и можем славить Бога только и готовые до неба, дай Боже. І що немаловажне, сакрамент хворих очищає і додає звышнатуральные духовные силы. Ласка неба, Божие благословление, попросту говорячи, это Божая любовь, энергетика любови Божией. Яна ужденничає і отражає человечие силы. Хворий іде на поправку. Тому часто чуємо виказування медицини, врачів, ми лечимо, а Бог дає здоров'я. І правда. Ісус каже до хворої на кривоток жінки: «Дочка, віра твоя оздоровила тебе, віра. Іди в спокої і будь вольная від своєї хвороби». Марка 34 розділ. Прошу, прислухаймося на слово молитви святара над хворим, коли ми запрошаємо до хворого святара, віятик, эту дорогу до Бога, до вічності, до неба. Бо часто в биту існує, що кликать святара до хворого, значить обов'язково помре. Це помиляється. Слухайте слово святара, який молиться над хворим, помазання уділяє на чолі і руках. Праз гэтае святое намашчэнне няхай Господь своей бясконцай милосердности падтрымае цябе ласкай Святого Духа. Падтрымае цябе. Да. І Господь, які адпускае грахі твае, збавіць цябе і ласкава падыме. Чуеце? І збавленне, і падняццё. Апостол Иаков пише, послухайте, так само, менавіта на базі гэтага ми маємо гэты сакрамент помазання хворих. Нехто сярод вас хварэе, няхай пакліча прэзбітараў касцёла, а яны няхай помоляцца над ім і намасцяць яго ялеем імя Пана. Молитва веры вратуе хворага, і Господь падыме яго, а грахі, якія зрабіў, будуць яму адпушчаны. Таму, шановныя сёстры і браты, мы сёння сапраўды таксама разважаем над гэтым велічным таінствам, і мы, вслухавшися, задаем питання, де ж там есть слово, что человек мусить померти? Бог же есть Богом, не есть Богом мертвых, але живых, бо все для Его живут. Читаем в Святом Писании, Евангелиста Луки, 20 разделе. Так что сакрамент таинства хворых – это таинство живых, а не померлых. Касцёл Христовый змагаецца за жыццё і ў гэтым жыцці, і нябесным жыцці, а не штурхае, не дай Боже, на смерць. Неправильно. І таму намашчэнне помазання хворых не з'яўляецца таінствам паміраючых. Нягледзячы на розныя толкаванні, католікі павінны прымаць яго з любоўю і в небяспецы хваробы, старасці, пажылыя людзі. Вопыт показвае, што стаўленне пацыента да сакраменту памазання хворых цесна звязана з усім яго рэлігійным жыццём. Калі чалавек рэгулярна ходзіць да касцёла, бачыць удзяленне сакраменту ў касцёле старшым асобам, хворым, і таксама час ад часу, можа, і сама прымалі,
і для іх няма гэтага страху, што мол, гэта апасны сакрамент. Ісус Христос, чытаем в Евангеллі, хадзіў па ўсёй Галілеі, навучаючы ў іх сінагогах, абвяшчаючы Евангелие валадарства і аздараўляючы хворых і розную немач у людзей. Чуеце? Так і цяпер Христос прабывае ўжо сярод нас, в нашым пакаленні, і праз паслугу царквы і касцёла, святароў, лечыць нашыя хваробы спачатку духоўныя, вызваляе ад грахоў мяне і цябе, вдзяляе Христос гэтага анёльскага хлеба святое прычасце, корміць нашы душы і аддаляе все нашыя правіны. Як мы пачулі, што сакрамент таінства хворых, ён выбельвае нашую душу. Таму яго трэба вельмі, вельмі цаніць і палюбіць. Бо гэты сакрамент, ён нам закрывае дарогу да чысця, а проста адкрываецца шлях да неба. Чуеце, так і цяпер Христос прабывае сярод нас і чакае ад нас гэтага даверу, як ад той жанчыны на крываток евангелічная. Вер, жанчына, вера цябе аздаравіла. Бо мы бачым, што людзі баяцца сапраўды гэтага зла, баяцца смерці. Хто яе не баіцца? Але Збавитель заклікае нас, каб мы даверилися Яму больш, чым розным суевер'ям. Даверце мне, кажа Збавитель, я перамог гэты свет. Вароты пекла не перамогуць мой касцёл. Ідзіце за мною, я сучешу вас. Як у тыя далёкія часы злы дух перашкаджаў Христу, так і цяпер мітусіцца сярод людзей і народаў, каб адвесці людзей ад дарогі збаўлення. Таму, боячыся смерці, не клічам духаўніка святара да хворага, паміраючага, мы закрываем яму дарогу да неба, бо не мае чалавек магчымасці выспаведацца, шкадаваць за тыя зробленыя грахі, якімі абідзеў і абразіў маестат Гасподні. Так сатана не дапускае і сёння да церпячых і самотных, бо яны, якія абмежаваныя блізкімі вамі не раз, мол, то не трэба клікаць святара, бо гэта ўжо трэба рыхтавацца да пахаванняў. Хто гэта прыдумаў? Вы ж толькі што чулі чытанні. Паклічце святара, гаворыць апостол Іякаў, і яго малітва дапаможа паўстаць з гэтай хваробы. І таму Збавитель, як сказаў да гэтай жанчыны на крываток хворай, вер, дачка, вера цябе аздаравіла. Падумайце, ці справядліва перад Богам слухацца вас, кажа апостол Пётр фарысеям, якія забаранялі ім прапаведаваць в сінагогах, чым Бога. Так і нам сёння трэба падумаць, а ці каго мы павінны больш слухацца, свету ці навукі, настаўленняў в храме Божым, касцёле і царкве. Дарагія хрысціяне, слухайце настаўленні вашых душпастыраў у Божых храмах, касцёлах і церквах. Запрашайце святара да хворых,
Бо сьогоднішнє свято 11 лютого Матці Божая, яка закликає нас, щоб ми молилися за хворих, служили їм і відкривали їм своєю послугою дорогу до неба праз душпастерів, костьоли і церкви. І тут ми чуємо це справді велике значення цього сакраменту. Бо не тільки треба мати тяжкий грех, що заробляти його, бо не запросили святара. Як ми стараємося запрошати лікаря, шукаємо різні медикаменти для хворого, навіть невідомо якою ціною, яка ціна. А чому ми так само не повинні поклопотатися про духовну сторону, про душу нашого батька, матері нашої, брата, сестри, дитяті, родича? І тому вельми важно, не забудьте, коли кожен з нас ми під Богом ходимо, і захворівши, тяжко захворівши, коли плануєте, вже постановили їхати до шпиталя, покличте душпастера, посповідатися, прийняти святую комунію, прийняти сакрамент помазання хворих, вибілити свою душу. І справді і в шпиталі Господь тебе оздоровить і подиме, як ми чуємо з послання святого Іакова. Тому, дорогі люди, треба, щоб сакраменти, які ми приймаємо, допомагали нам бути здоровими не тільки духовно, але і фізично. Тому ми бачимо, що сакрамент хворих вділяється навіть тим, хто стратив притомність. Навіть коли хворий ваш родич, родичка в шпиталі чи вдома кажуть, що вже лежить без пам'яті, тільки дихає, так, якби може чує, не відказує. Кличте святара. Таїнства сакраменту хворих, молитва побач випрошують ласку, бо як чуємо, сакрамент геть вділяється. І варункова святар чоловіча, коли ти живий, достойний, я вділяю тобі під варунком пробачення твоїх гріхів. Так само, шановні, покольки многие верники шмат подорожничають, їздим, і різне буває в житті, на дорогах, і треба, щоб ми мали крижик, медалік, іконочку, щоб можна одразу було зрозуміти, як сказати, до кого звернутися не тільки до медицини, але паралельно покликати і духовника, душпастера, святара. Цей сакрамент помазання хворих можна повторати. Да. Хто особливо тяжко знов захворів чи у сталому зрості, хворі діти можуть прийняти це таїнство. І не подумайте, що це, не дай Боже, що дитя буде помирати. Це сакрамент для живих. Нельзя откладывать прийняття сакраменту до останніх днів і хвилин. Бо, як ви вже переконалися, він несе звишнатуральну ласку і оздоровлення у хворобі. Ми часто чуємо, що люди, коли після сповіді відчувають, да ми після кожної сповіді в церкві, костьолі, відчуваємо полегку. Такая, справді, внутренняя чистиня, той повев
чистого паветра, знёсласць і суперлёгкасць. То што гаварыць, калі чалавек ляжыць хворы, закрыты ў памяшканні, рэдка да яго хто падыдзе, і тут раптам прыходзіць святар, вітае, размаўляе, падрыхтуе, выслухае, падтрымае на духу, паблагаславіць, дасць святое прычасце камуніі Езуса і памазанне хворых. Ну, ведаеце, напэўна, вы, будучы в споведзі святой в царкве ці касцёле, можа, не заўсёды адчувалі гэтую палёгку зняцця тых ці іншых правінаў. І тады мы толькі шукаем ужо, як узнагародзіць тых людзей, не бачучы, каго асудзіў і так далее, якія ж добрыя ўчынкі, памаліцца, не толькі пакуту, якую задаў святар на споведзі святой, але якийсь добрый учинок и так далее, взнагарода. То есть выбелить себе свою душу перед Богом. Не толькі пазбыцца грахоў, але атрымаць прабачэнне за все гэтыя наступствы. И тут подумайте, давайте задумаемся. Боль абсолютно изолюе человека. Человек входит в себе. Из этой абсолютной глибины возникает просьба вокліч до іншого человека. А еще правильнее было б до Бога, до Маті Божої, до святых, праведников, до іншого человека, каб был побач разом. Часто молитеся за хворого, спявайте релігійні песни каля їх, колядки, незалежно от периода году. Разважайте дорогу крыжовую, читайте Святое Писание, житие святых читайте. Мы ніколи не зразумеем глибиню одиноты хворого помираючого, бо аж толькі калі мы ступим на гэтую сцяжыну. Потым хворы заўсёды важнейшы за свою хваробу. Хворы важнейшы за свою хваробу. А яго душа важнейшая за яго цело фізічнае. Разумееце? Трэба проявлять увагу до человека, а не до его хворобы. А что тебе болит, а як тебе болит, промовить, поднять его его сердца с души, а не показывать, что тебе болит, а як тебе болит. На протягу стагоддзяў милосердность до хворого человека привела христианскую супольность, Вселенский Христовый Костел, до открытия незлічоних приютов доброго самарянина. Приют? Ну, як приюти? Не. Бо не тільки приют доброго самарянина християнський вилічить його тіло. Так. Але там лечать і душі. Опека духовная, так само і сповідь, наставлення, подрихтовка до святой сповіді і так далі. Вось вам приют доброго самарянина. І твої руки, сестра і брат, родичі хворих, які доклонаються до терпячого Христа тіла, праз твоих хворых могут быть знаком милосердных рук Отца Небесного до тебе, милосердные руки Божии, и до твоей семьи. Роби добро,
Служи хворим батькам, дітям, родичам, брату, сестри. І Бог знагородить. Навіть коли ви не можете вилічити хворого, ви завжди можете оказати йому допомогу, моральну підтримку. Ви завжди можете сутешити. Ви завжди можете переконати хворого, що ваша близькість і співчування йому допомагає. У наш час, коли існує культура неприйняття терпіння іншого чоловіка, абстрагуємося, то доми милосердності доброго самарянина стають прикладом, якби супроть, що треба дооцінювати навіть хворого чоловіка, слабого чоловіка, сталого взросту чоловіка. Розважимо над этим. В этот величный день Богородицы, сусветный день молитви і пам'яті про хворих. Бо як ми розважили, цей день напоминає нам, як ми круглий год, щоденно, принаймні в молитвах, пам'ятали про хворих, а не раз в году. Ось для чого Папа Святий Ян Павел установив цей день хворих. Дик ось розважмо вельми серйозну справу. Ще хвилиночку. У світі сьогодні бачимо дискримінацію бідних матеріально. Ну, в світі. А хворые – это бедные здоровьем. Нема лекаў, ужо немагчыма гэтую хваробу вылечыць і так далі. Розныя фактары. У першым выпадку ім патрэбна міластыня, хлеб і ежа бедным, галадаючым і малітва за іх. У другім выпадку патрабуецца міластыня, апекі церпячых хворых і малітва. Дома чи в касцёле. І таму, шановныя, мы тут бачым, як бездушнае зло пераходзіць з адной катэгорыі бедных людзей на другую катэгорыю хворых людзей, ужо бедных здароўем. Зараз скажу, адкрыю вам. Сёння, брат і сестра, ты багатый матэрыяльна, а завтра можешь стать бедным здароўем. И что? Иисус в Евангелии напоминает, коли урожай уродил поле, все, зруйную старые свои амбары, побудую великие, буду есть, пить и не працевать. А Господь каже еще, этой ночью я покличу твою душу. Кому застанется? Здоровье. Бедных не хочуть бачить і мець перед вачима. Ну так есть. Многие помирают с голоду, миллионы детей и людей штогод помирают с голоду в свете. Хворих і стариков не хочуть терпеть і бачить. Протяжник – евтаназія. Так, але на гэтым сатана не затрымліваецца.
і праз чалавечае грэшнае бездушша. Вось що толькі каб мне было добра. Як змяя, д'ябал падпаўзае да ненароджаных дзяцей, каб пажэрці іх праз аборты. Мільёны дзяцей забітыя пад сэрцам маці абортамі. Тры катэгорыі маем. Галоўнае будзе чацвёртае. Гэта трэцяя катэгорыя беднасці чалавецтва. Маладыя сем'і, бедныя дзецьмі. Чалавеча. Людзі, народы. Зачатыя, ненароджаныя дзеці нам яшчэ зусім не перашкаджаюць, як галодныя, якіх трэба карміць. Зусім не перашкаджаюць, як цяжкахворыя і старыкі, якіх трэба якось, пазбаўляцца. Ніхто не просіць ні скарынкі хлеба. Гэтыя дзеці ні лекаў, ні абслугі. Яны яшчэ ангелы пад сэрцам кожнай маці. Але супраць іх, ненароджаных дзяцей, ужо працуе машына смерці. Яшчэ нічым не правініліся. Людзі добрыя. Ненароджаныя дзеці анёлы, якім ужо не знаходзіцца месца на зямлі. Ого, чаму? Вспомні Божае нараджэнне. Дзе нарадзіўся Христос? Дзе мусіў нарадзіцца Езус Христос? На полі. Няма месца ў заездзе. А хто яго пераследаваў? Ірад. За што? Таксама зямля настолькі грэшная сёння, што становіцца мёртваю для чыстага і жывога, святога, анёльскага дзеці пад сэрцам маці, якое паходзіць ад Бога. У свеце ўжо няма месца і для богатворцы. Зямля становіцца духоўна выпаленая. Не лясы і прырода, і навакольны свет, сэрцы людскія, без Бога, бездушныя, чарствыя і поўныя эгоізму. І таму Ісус менавіта, маючы гэтую ласку Божую, навучання і да сённяшняга дня праз сваю інстытуцыю касцёл, які устанавіў і сказаў, што вароты пекла не перамогуць яго. Таму заклікае сённяшняе маладое пакаленне маладых сем'яў, каб яны не гаварылі, што хочам пажыць для сябе, але нараджалі, выдавалі гэты духоўны квет дзіця. Гэта веліч ваша, паважаныя маладыя бацькі, маладыя сем'і. А вы з чаго радуецеся? Што думаеце, будете шчаслівымі ў далейшым жыцці, калі вереніца абортаў пройдзе?
Ці бездзетнае жыццё? Гэта толькі сатана штурхае чалавецтва на пагібель, самазнішчэння грэшным эгаізмам. Маўляў, хачу жыць для сябе. Жыццё нічога не вартае, кажа злы дух, і хто яго паўтарае. Гэта царкоўнікі перашкаджаюць нам менавіта тут уладкаваць рай на зямлі. Стоп, стоп. Жыві для сябе, дык гэта немагчыма. Сатана і безбожны свет стварае такія варункі, каб чалавек адмежаваўся ад мінулага, бацькоў, прадзедаў, дзядоў і будучага, без пераемнасці наступнага пакалення, дзяцей, внукаў. Дык што атрымліваецца? Жыві і карыстайся ўсімі благамі, пасля нас хоць патоп, але патоп пякельны, вогняны. Злы дух, безбожнасць штурхае чалавецтва на самазнішчэнне роду чалавечага. Тут няма патрэбы вялікіх войнаў. Чалавецтва можа знішчыць само сябе ціха, як гэта і робіцца. Не трэба касцёл, не трэба царква, не трэба малітвы, не трэба выхаванне, нічога духоўнага не трэба, мы ў космосе пешком ходзім. Да, но вяртацца да хаты то трэба. А жыццё заканчваецца. Сем'і без дзяцей, разумей, без будучыні, а мінулае не вернеш. І тут праяўляецца чацвёртая праблема беднасці. Да. Адукаваны і развіты інтэлектуальна мы, людзі, чалавецтва, а бедныя духоўным выхаваннем. І в некоторых аспектах паводзім сябе неадэкватна, грэшна і супраць волі Божай. Так, будучыня становіцца вельмі блізка. Рукой падаць. Так як раскоша грэшнага жыцця застаецца каму? Толькі аднаму пакаленню, дажываючаму, старэючаму пакаленню, з жывёламі на руках, на павадках, без дзяцей, внукаў, мірнага неба над галовах. Недахоп духоўнага выхавання стварае бездушны вакуум абыякасці да сваёй душы і дару жыцця для другіх, бліжніх. Бог даўца жыцця. Многа пакліканых. Усіх Гасподзь кліча да неба, але мала абраных, тых, хто яму даверыцца. Мы з вамі, нашыя сем'і, нашыя родзічы, наш народ. Не ад нас залежала, што мы нарадзіліся і жывём в гэтым свеце, не ад нас. Але толькі ад цябе і мяне залежыць, чи будем жыць у нябесным жыцці. Выбірай. Пра гэта і гэты ты ўспомніш у цяжкой хваробе. Цяпер планы, няма часу нават выслухаць гэтую духоўную перадачу. Перадаю сэрца сэрцу. Гэтую духоўную перадачу, гэты вузелок Слова Божага. Прымі, скарыстай, спажый, здаравей. Будь дастойны вялікшай ласкі Божай. Не стой в парозе, в дзвярах, самі не ўваходзім.
до Бога, і дзяцей, внукаў, родзічаў не выхоўваем па-божаску. За гэта будзем адказваць. Таму, дарагія людзі, трэба напамінаць чалавецтву пра благаславенне Езуса Хрыста. Я быў хворы, і вы наведалі мяне. Як прыемна. Але гэта Езус сказаў для адной катэгорыі людзей. Шчаслівыя вы, бо я быў хворы, я быў у вязніцы, я быў вандроўнікам і так далее. І вы наведалі, вы дапамаглі, я прасіў начлегу, вы прынялі мяне. Але другім Езус скажа: я быў хворы, і вы не наведалі мяне. І ў нашых хворых нам Езус заахвочвае нас, каб мы наведавалі, дапамагалі, спаўчувалі і маліліся за хворых дома і ў касцёле, царкве рэгулярна. І тады мы выконваем волю Божую, а тым самым атрымліваем Божае благословение над собою і сваёй сям'ёй. Да. І паслухайце, наш суайчыннік, слуга Божий Эдвард Ванілович, як ён на заканчэнне выхоўваў дзяцей сваіх. Памірае 19-гадовая Алена. Без аднаго дня 19 гадкоў. Што яна сказала, напісала в сваіх апошніх словах? Я не памерла. Я адыходжу, каб жыць. Разумееш? А вось і высокародна і духовна, як была выхавана не толькі ў веры, але ў жыцці. А твае дзеці і внукі, родзічы, якое мы ім далі хрысціянскае выхаванне? І падчас хваробы слуга Божий Эдвард Ванілович, прыняўшы віятык, так, святы сакрамент памазання хворых, і вось што ён таксама напісаў, якія словы. Мабыць, ужо з гэтай хваробы не ўстану. На ўсё воля Божая. Даручаю свой лёс в апеку Марыі, якая з'яўляецца пачаткам і заканчэннем усяго. Бачыце, якая згода з воляй Божай. І Маці Божая, як пачатку мы ўспаміналі, напамінае нам цяпер на развітанне, што ў свеце ёсць любоў, якая мацнейшая за смерць, за нашыя грахі і слабасці. Гэта любоў Божая і яго міласэрнасць, і нам трэба уцякаць да яе. Веруйце, вяртайцеся ў Божыя храмы, касцёлы і цэрквы. Распачынайце рэгулярную штодзённую малітву. Прымайце святыя таінства. Маліцеся, каб Богородица опекавалася всімі намі. Помолимся до Богородицы за всіх хворих в нашій країні. Вітай, Мария, повная ласки, Пан с тобою, благословлена ти між жанчинами, і благословлений плод улоння Твоего Єсус. Святая Мария, Маті Божия, молися за нас грешних, тепер і в хвилину смерти нашей. Амен. Примите Божие благословление, и нехай Всевышний одарає вас пожаданным здоровьем души и тела. Благословление Бога Всемогутного, Отца и Сына и Духа Святого, нехай сидя на вас и ваши семьи. Амен.